Кажуць, калі б сацыялізм будавалі ў Сахары, то праз 70 гадоў там бы пясок закончыўся. А вось у Сярэдняй Азіі мора Аральскае сапраўды высахла. А ў Беларусі крэпкія хазяйственнікі дагаспадарыліся да таго, што краіна вымушана імпартаваць бульбу. Прычым восенню, калі яшчэ свайго ўраджаю не сабралі. А яшчэ зусім нядаўна беларускі кіраўнік заклікаў садзіць болей бульбы. В этом году, па ашчэнні, мне кажется, што картофель будзе ў цэне. Поэтому надо посеять побольше картофеля, это будет спасение. Ощущения не подвели Лукашенко, и в этом году бульба сапраўды стала у цене. Да так, что краине, якая традиционно лечится бульбоводчей, самой приходится куплять бульбу за межой. И наибольш в Украине, хотя год тому мерковалося как раз наоборот. Вы что думаете, у них семена остались под картофель? Нет. За один год из этого не выйдешь, поэтому им нужен будет картофель. І яны будуць у нас яго пакупаць. А атрымалася так таму, што ўлады замест таго, каб займацца пасадкай бульбы, сталі займацца пасадкай людзей. І цяпер гэтым займаюцца. А вось бульба не вырасла. Кажуць, зноў надвор'е вінаватае. Але ж у суседзяў яна ўрадзіла. А Беларусі не дапамог нават і помнік, які ўсталявалі бульбе на ўздзеншчыне. З улікам сёлетняга ўраджаю гэты помнік можна назваць не помнікам бульбе, а помнікам па бульбе. Да і напісалі на ім чамусьці, што бульба распаўсюдзілася ў Беларусі напрыканцы 20-го стагоддзя. Відаць, па версіі ідэолагаў, і тут без Лукашэнкі не абышлося. І як мы жылі без яго да 1994 года, у галаве не ўкладаецца. Але ўсё ж, здаецца, мы нядрэнна жылі да яго, і будзем жыць яшчэ лепш пасля яго. А для гэтага трэба, каб беларускага кіраўніка напаткаў лёс бульбы. Або яго вясной пасадзілі, або восенню прыбралі. Змітер Лупач, Белсат.